Так, а вы звернули увагу, у нас теперь ось тут ось такие двери. Проход, знов-таки оборона от Альки. Здоров, роблю воду. Глядзіце, павесіў гідрык, тыпу подрубіў, паглядзеў нават ціск, схадзіў да суседа, узяў помп, паглядзеў ціск добры на заводзе. Глядзіце, што чым ёсць прыкалдэсы з поліэтиленовымі фітингамі, яны могуць вось так здарыцца. Я пачаў закручваць, і гэтыя фітинги не вельмі любяць, калі іх моцна заціскаюць. І вось у мяне адбыўся краш. Гэта я правяраў, яно мяне тут пачало нешта падцякаць. Гэту сістэму я яшчэ не запускаў, не глядзеў на ваду. Я не ведаю, як гэтыя сантэхнікі працуюць. У мяне я правяраю ўсё часткова. Сабраў тую частку, запусціў ваду, паглядзеў, дзе сіфоніць. Сабраў гэту частку, ось, перакрыў кран, пусціў ваду сюды ўніз, гляджу, сіфоніць. Пачаў закручваць. Яна лопнула. Ехаць трэба ў краму і запцацца. Ну, трэба ўжо браць яшчэ КТР, зноў КТРу не хапае, вось гэту трубу ще трэба сюды прымацаваць. Я думаў, што мне будзе досыць. Раз, два, тры. Тут яшчэ вось гэту трэба прыколупаціць. Так што трэба ў любым выпадку ехаць у краму. Шо вы здаров! Так, працягваецца дзень, я працягваю хочу сказать, паліць, не паліць, плавіць, варить. Ха-ха! Полипропилен же варится. Так, ось такі ось апаратик. Будут ось такие ось блики. А тому, что у меня уже все камеры, какие только могли в телефоне, все побились. Так что будем теперь с такой камерой носиться. Аля! О, видите? Шкодница. Так вот заходите в тишку. Аля! Так, все, вышло. Научылася дзверы адчыняць. У чым прыкалдэс? Прыкалдэс у тым, што для того, каб зварыць, абавязкова трэба з аднаго боку ты награеш адначасова фітинг, а з другого боку трубу. І зразумела, што... Ну, не зразумела, але так, падглядзеў у ютубе, што пажадана усю сістэму часткова наварыць асобна, не на сцяне, нідзе, так, вось просто наварыць, а потым ужо да сцяны прыкладваць і там ужо масаваць. Таму што варыць на вясу гэта то яшчэ гемарой. Ну, глядзіце, вось такая вось канструкцыя, яна гарачая, там градусаў паказвае 250 градусаў вось гэта хрыловіда. Трэба адначасова трымаць з двух бакоў. Трэба адначасова трымаць з аднаго, бачыце, две штукі чорныя. Там один фітинг, один труба. Ну все, а як ты будеш трымаць і фітинг, і трубу, і яшчэ паяльнік? Но, зразумела, що карацей, таму вось збіраю тройнічок, труба, яшчэ один тройнічок з разьбой, зараз буду далей. Ну, глядзіце, гэта я сёння. Ну, не буду казаць, што ажно з раніцы, зараз 8 вечара, ну, можа, не з обеда. Значит, правёў вось гэту трубу, подлучыў сюды, это будзе зліў з этого самого. Калі я буду зліваць сістэму, я буду просто вось гэта будзе ўключацца, так яна будзе заўсёды выключана, будзе ўключацца, і вода з гідрыка, ўсё, што застанецца, яно тыпу, яно нават там пад ухілам вялікім, яно ўсё будзе ісці ўніз, галоўны зліў вады будзе там у ванне. Дык што? Глядзіце далей. Гэта подрубіў падача холоднай вады на бойлер, вось калі што клапан, які скідвае ціск. Просто ён ідзе ў камплекце з бойлерамі, хто это сам будзе сабе набываць. Ведаеце, што на падачы на холоднай вады на вадзе ставіцца вось такі клапанчык. Гэта ідзе ўжо гарачая, яна пакуль што адключана. І вось галоўная разводка. То бок туды я яшчэ не дайшоў, я толькі працягнуў одну трубу, ну, дзве трубы, тыпу гарачая і холодная. Але бачыце, гарачая пакуль што, вось толькі угольнічак трычыць, вось там вы можете бачыць мяцёлка, гэта каці там нешта ўжо мятлуе, таму што хутка ўжо перайду ў ванну дарабляць. Гэта холодная, яна ідзе туды, і там заглушка стаіць. Гэта будзе далей стаіць заглушка, таму што там будет туалет, калі гэта будзе ў будучыні, таму пакуль заглушкамі. Тут таксама заглушкамі. Мы тут крыху перайгралі, Ягор з канала пра патэльня. Ой,
Дзякую яму вялікі, ён у нас інжынер, шмат чаго мне парасказваў. І ён падкінуў ідэю, што ўсё ж такі змяшальнік не ўнутры там на ванне рабіць, а можа быць адсюль я з гэтай сцяны, тут просто зраблю дзірачкі і туды трубы увойдуць, і з таго боку просто будзе змяшальнік, выйдзе прыгожа, і трубы не будуць бачныя. Далей. Так, трубы ідуць. Зараз я ўжо раблю падводку гарачай, вось гэта халодная. Крыху тут адстае, тут карацей мы яшчэ не ведаем, што будзе. З гэтай сцяной сама в себе яна выглядае не вельмі, імаверна, мы гэта будзем еще зашываць чымсьці, таму тут трубы пакуль, бачыце, на 2 пальцы можна упхнуць. Вось у нас тут такі вось бомжатнік. Ну это просто все адсунули, каб я мог прокладываць. Вось гэта холодная вода, тут будзе змяшальнік стаяць. Я подвожу холодную, гарачае. Змяшальнік з'явіцца только завтра мы пачнем перавозіць кухню. Тая, якая у нас, ну як кухня, тое, што зараз у нас выконвае ролю кухні. Это там шафа, под умывальник сам, ну такие, самые там, это самые, як он там, стальные, эмалированные, нечто такое. Змяшальник поставим. Ну, яшчэ будзе один стол такі для працы. Пакуль што будзе такая кухня і то самое, такі варыянт, каб галоўнае пусціць ваду і перанесці сюды хаця б кухню, каб вызваліць той пакой. Значит, зараз давяду гарачую, просто трубу. І тут пакуль што паставлю заглушкі ці краны і перакрыю. Перайду ў ванну і там ужо давяду гарачую халодную, каб сёння хаця б запусціць. Што? Сёння мы хочам запусціць хаця б, каб пачаў працаваць бойлер, і адзінае, што будзе сёння працаваць, калі я паспею, это душ. Вось. На ваннай мы карацей паглядзім. Але сёння, я думаю, што сёння запусцім да вечара, буду ўжо дапозна сёння працаваць. І я спадзяюся, што гэта ў тым ліку, у тым выпадку, калі гэта сістэма будзе працаваць і нішто нідзе не пацячэ. Таму што вось гэта, усё, што блакітнае, я ўсё правяраў. Яно ўсё вытрымлівае ціск, нішто нідзе не цячэ. Але вось всё, што пачынаецца поліпрапілен, гэта нішто не правяралася. Я просто паяю. Тут столькі задач, тут насамрэч шмат што, ну, прыколаў якіх, то бок, напрыклад, вось гэта частка, яна асобна варылася, збіралася, асобна, не на сцяне, таму што хто не варыў, той не ведае, хто варыў, той ведае, што усе гэтыя часткі, яны не варацца па месцы. То бок, звычайна, просто спачатку ты збіраеш нейкую частку сістэму, і потым яе просто ўжо прыкручваеш, і ты, то бок, мінімалізуеш зварку на вясу, зварку каля сцяны, таму што паяльнік, ось ён незручны. Незручны, таму што табе трэба адразу награваць 2 часткі трымаць. Адной рукой трымаць, напрыклад, трубу сюды ўсталяецца, тут ўсталяецца фітынг. Гэта яшчэ сам апарат, ён тут ножка ў яго ёсць ось такі. Карацей, гэта вельмі незручна. І вы сабе ўявіце, калі у вас якая-небудзь вось такая труба, вам недзе ўверху, трэба нешта паяць, таму зразумела, што гэта ўсё паяецца, як бы спачатку ты гэта на стале раскладваеш, гэта ўсё спайваеш, а потым ужо па магчымасці, і потым ужо па магчымасці ты гэта ўсё прыкручваеш. Таму трэба розныя гэтыя амерыканкі разборныя злучэнні ставіць. Вось гэта гаечка, она просто адкручваецца, і гэта труба адваліцца умоўна. Таму што вось яна, ну, зборная амерыканка, такая зборная дэталька. Жованый крот! Драем? Засрал своими. Засрал, ну. Ну-ка, давай, тримай. Конструкция пока что открытая, да? О, боги! Подожди. Что я поломала? Ну что-то поломало же, выключила. Ну. Оу. Ля. Горячий. Кайф. Да, гаспадар! 2 дні рабіў, 3, 4. Карацей, это ж другі дзень. Тое, што вы глядзелі дагэтуль. А, у мяне ж святла тут няма, вам не покажу. Там, карацей, гідрык. І там гэты самы бойлер. Зноў я без гэтага. Недзе мой это самы. 1, 2, 3. Стабілізатор. Недзе зноў стабілізатор. Недзе там у цемры ляжыць. Подключил. Это только что вы бачили, амаль что першы пуск.
гарячої води у ванной. О! Бачите, тільки що мільгнуло світло, гэта включилася помпа. Включилася помпа і пішла вода. Що, автоматика працює? А майже нічого не тече. Учора у 12 ночі я скончив працювати. Хотів запустити, хоч поглядіти, як працює. Система якби запустилася, але в місцях шматликих потекла, тому що эта фум-стужка опинулася сантехнічна не самый топ. Ну, я неправильно все робив. Артей. Ось сьогодні другий день, сьогодні гульняві новини робив, цілий день, завтра вийдуть до авторок. Ну, для вас я не веду, які там, які вчора за вчора, які там, про скільки днів я зроблю відео на хутор. Я думав, що буде легче. Я думав, буде нашмат легче. Я думав, що там раз, два, три, злучив, зварив. Саме цікаве, що самим простим оказалося конкретно это паять поліпропілен. Самим простим. Ну, типу, воно довго по часі, але... Все, поламалося. Короче, я вирішив перейти на Альон, тому що фум-стужка, вона оказалася нечто Пилипка. Пилипка шизел. Короче, типу фум-стужка. Я не веду, ці я хреново наматував, ці, може, треба шмат наматувати, але ж... Короче, інші злучення не тякуть. Тому було вирішено, шмат хто говорив з досвідчених людей, що лепш пакувати з допомогою льну і, ну, типакля, да? І з допомогою этой самої пасти. Так ось, у ваших ютубах люди показують все цудовно, як там за 3 хвилинки, за відео 3 хвилинки показують, як запакувати любое різьбове злучення. І ось вони там такі показують, ось льон, берете тут таку невеличку пратку і все накручуєте. Як? Як з гэтых волосов взяти нормальну пратку? Я вже якою замагаюся, я поки що не зрозумів. Це не так, що ти так лучшив, вона така ровненька пригожа. Ні, вони тут які різні. Ось я намагаюся зараз некую тоненькую взяти, і вона просто як сіна. І типу з її неким чином треба зробити некую тонкую пратку. Хотя у їх у відео все вельми просто. Там типу взяв, накрутив. У мене так просто не отримлюється. Ну во, глядите. Вона во всі боки, вон, петрушиться. Ну, що це таке? І от неким чином, я в них так роблю. Типу, воно більш-менш як перетворається в некую стужку. Головне, як занадто ж треба поміж вітками затягувати. Тому, щоб вона, ну, типу, ось такою щільною не була. При этом я трохи розтягую. Ось я вам це саме показую, як тут. І все. А потім треба буде накрутити. Так, але вийшли. Шменя. Лесь не померла. Так, бомжиха, что ты тут ну, спички свою наприносила? Забирай свои анучи. Андай, каже, моя цацкина. И вон цацкина, ты цацки все твои. И вот еще ты цацки все. Бомжиха. Ля, двор, тупо двор бомжацкий. Еще малая натягала. Цацки твои не суть. Иди. Цацки палец. Алька. Тарарам. Другий день. Палим. Катюха помидорки там мне ще подвязывая. Подрозая. Ви коли-небудь бачили, як горить клен? А палить його що? Так. Люля. Дурында малая. О. Такая уже деполявнейшая. Так, треба что некое вытягнуть. Так, Алюлька, какое будем брать? Так, такое не хочу. А, нормально. Такое так само треба. Так, ну одной рукой не супер зручно, конечно. Я зараз так попил, так вверх.
Пригожа. Что у нас по урожаях? Он красивый. Один. Только один висит, все, больше не висит нигде. Ну, кветочки есть. О, кветочки. Тут так само кветочки. Короче, пока что нигде больше не... А, не, есть! Тут, гляди, еще один. И маленькие. Во. Где Где-то маленькие. Вон. А, ну так, все правда. О, маленечки еще. Все есть. Раз, два, три, 4, 5. Так, тут некие у нас кветочки. Ага! Ну, бураки. А ты же подоставала тебе, ты он так звалился. Цибулендий. Так, а что у нас с этими самыми гарбузами? Так, ну это же гарбуз. Я ничто не бачу. Нема. Кветки есть, маленечки бачу есть. Ну, ось так. Ось тут ничто будет. А, о. Раз, два. Ну, нечто будет. Я сподіваюся, не шмат. Тому що потім їсти, тут я не великий аматор. Так, кожен вечір так. Вона ось дуреє, нагулятися хоче. А я не розумію. Я думаю, що вона на його нападає. Що я називаю нормальним кастриком? Бывалые люди. Можно и посидеть, и сам горбак попить. Господарна минималка. Трохи ее чарниц. Тут лифтинка бегая. Что там, зайка, это самое. Застрала, зайка. Чарницы, море чарниц. Они, правда, уже доходят, але еще есть. Не, ну есть великая, так. А есть говнявая. І ось усього лісіць скільки. Типу, як звичайно, спочатку заходиш у ліс, одразу на ускрайку збираєш некількі, типу, іди до нас у ліс. У нас шмат лісіць, заходиш у ліс, там ні водного, який-небудь пару сыроежек, який-небудь заячий гриб і все. Поки що нечто не той ліс, нечто нічого немає. Все, директриса. А, така овчарка. О, все, стомилась. Ляжите, черницы есть. Она надо их дурые. Так, что по грибах? Як бачите, о, великі. І посмажить, і зварить, і заморозить. Все, что хотите. Короче, нечто у нас тут с грибами не напружено. Напружено, все сожрали уже. Ну, все сожрали уже. Мясовые набегли с ножами. Смачные ягодки. Так, у нас сегодня чисто грибный выпуск. Это мы уже приехали домой. У нас каля дома так само есть тут пара поляночек. Лисичек не знайшли. Зато я вам покажу, может, не все ведают. Есть такие гриб, как парасон называется. Это он. Ось так ён выглядае. Тут обов'язково такая спаднічка ёсць. Зверху ось такія вот рысачкі. Вельмі смачны грыб, насамрэч. Яго, калі засмажыць у кляры, вельмі шыкоўны смак, нібыта як рыба. Зараз я вам покажу. Недзе тут яшчэ адзін быў давно. Я яго не зарываў таксама, таму што ён адзін быў. Прям зараз ідзем з вами тупо грибники онлайн. А, во, глядзіце. Вот. Бачите, яшчэ адзін. Это ён, это парасон. Але яны яшчэ малыя, ёсць бываюць і больш. Ну, я не буду зрываць, я не буду з імі пэцкацца, не буду іх рабіць, але просто маць на увазе, што такія рэчы існуюць, і гэта вельмі смачна. Мыться? Так а воды снимаю, какой мыться. Ты что-то выключил? Ну, так да. Ось такая цегла, это у нас печка была. И вот мы зараз и отшлифовали, поздымали пыл. Это у нас черновая стена, я обобил. Как она называется? Я не знаю. Ламинат. Старый ламинат. Вот этим ламинатом мы выкладали вот тут подлогу. И вот я его поклал сюда.
У чым праблема, што яны даволі стары, і вось гэтыя вось замочкі, яны недзе там ад вільгаці патаўсцелі, недзе адламаліся, таму так, па чарнавому просто мы закрылі самую непрыгожую сцяну, якая была, тут уся гэта паедзеная мышамі, пацукамі, абассаная нейкая, да? Гэта тыпу чарнавая сцяна, потым, калі ў нас з'явіцца ў будучыні кухня, тут будзе іншы які-небудзь ліст прыгожы. Скіналі. Ну, карацей, тут яшчэ іншае будзе. То бок, гэта проста чарнавая сцяна, якая выраўняла сцяну. І зараз мы пакуль перанесем сюды часовую кухню. Будзе здесь гэта сцяна. Так, это я уже подвёў под ваду. Усё гарачае, холоднае. Бачыце, што яшчэ адзін выхад я прыварыў. Даруйце, трохі патрасецца, я зноў без гэтага. Без свайго трамплюкатара... Знову старый забыл, як называецца. Стабілізатара, во, вспомню. І ось, праз адтулінку выходзіць ось такі кран. Там ён. Ось тут на зіму можна будзе его тут перакрыць, тут пакінуць. І ён не замёрзе на вуліцы. Вось, таму што вода будзе заставацца тут у хаце. Так што мы зараз робім? Мы зараз... Ну, будем часовую кухню пераносіць з пакоя, каб ужо... І вось, гэта ж была печка, вось яна вось так якраз стаяла, і мы вырашылі гэты адзін слой пакінуць. І вось зараз вось сюды стане мойка. Ну, і недзе тут нейкую пакуль што варачную панель, ну, не варачную панель, у сэнсе, варачны, это самы стол зробім, каб можна было нешта тут наразаць рабіць. Ну, пылішча. Во, пабялілі ж. Столь пабялілі. Это просто... Калі зараз праз камеру глядзець, бачна, што нейкія такія плямамі, цёмнае, белае. Тыпу, што трэба, конечно, ці яшчэ слой які класці. Пакуль так. Ну, тыпу, не белае-белае. Ну, оно еще не высохло, может. Ну, можа, яшчэ не высохла. Виглядає поспіховий поспіх. Советский куточек, музей. Музейный закуток. Музейный закуток. Тут можно эту самую стушку так вот поставить со слупочками. Типу, вот на гэтым креслу сядзіць чалавек і курыць сигарету. Ну, перанеслі, ну, як бы ідэя ў чым, што мы вынеслі кухню адтуль, таму што, ну, як бы ў адным месцы это ўсё хреново. Тут будзе кухня, таму вось правіў ваду, каб можна было там мыць посуд, варыць нешта есці, рабіць есці, каб, ну, як бы гэта рабілася ўсё не ў памяшканні, дзе мы спім. Тут зараз такая вось, як называем, бомжатня, цалкам, ўсё стаіць, ўсё ляжыць, ўсё валяецца, таму што вось кухня, она была... Вось увесь займала гэты кут. Яшчэ што? Яшчэ мы халадзільнік вывезем, ну не сёння. І вось гэта тумба туды паедзе. А я вось гэта... Боже, я гляджу, вось сапраўды, вось калі непадрыхтаваны чалавек зойдзе, сапраўды нейкая бомжаць, нейкая логава проста. Геймер сядзіць нейкі, у нейкіх у пакетах, у гэтых самых нейкіх коробках. Ну дык вось, і што будзе? Вось гэта выносім, вось гэта выносім. Стол мы, пэўна, пакідаем, можа быць, яго дзе-небудзь давярнем. Вось тут такая будзе мой little кабінет. Бачыце, як тут даволі... Ну, конечно, трэба памыць усё. Карацей, гэта будзе мой кабінет. Люцы, колькі я чакаў, каб у мяне было вялікае месца. Тут будзе вось тут акно, другое... Ну, акно будзе святло. І добра, што будзе святло якое. Вось ад гэтага акна будзе святло падаць і не будзе сонца ў твар, таму што сонца заўсёды там, вось 4-5 гадзін вечара, там сонца, немагчыма сядзець. І вось зараз тут сяджу за кампом, бачыце, ўсе гадзіны заштораны, таму што немагчыма сядзець увечары, там проста ў твар лепіць сонца.
І ўсё, і будзе стол, можа быць нават монік на сцяну куды-нибудь павешу, і будзе гэта моя такая працоўная зона вялікая. Можа нават сабе скалачу стол вялікі там з дошак, там каб бы глыбінёй быў 80-90 сантиметров. Ну, паглядзім. Ён бомжиха стаіць галоўная. Здарово, малая! У гэтым святле неяк усё так выглядае гаўнява. Ну, в принципе, По-бомжацки. Ну, типу, что зато мыть... Самое главное, что можно мыть посуд с горячей водой. Вот это, конечно, просто шик, блеск. Ну, не так, братцы. Да, Алюлька, привязали, я бегаю, все грызе. Да, Алюлька моя бубжа, бубжечка моя шмандюня, мандюнька малая. Да? Шмандюнька. Покажу вам, як треба хейтю гриби. Ну-ка. Я думаю, что сколько литров? 5-6? Ну и тут, короче, уже 5. Может уже 10, не? Не 10. Ну, короче, 10 литров лисички, я думаю, что будет. А это Катя, значит, глядите. Кто ты, воин? Не, ну, Все равно тут. мы первый раз, когда ходили, столько назбирали, хоть в этом пакете. 2 км от хутора. Ну, 2 км, коли ось так, на вопрос про поле. А так, ну, по дорогах больше. А так, ну, 2-3 км. Ну, километр ты вообще-то говоришь. Там лес, и там никого нема. Ну, там, при сенсе, что там, короче, никто не ходит, и, напевно, там мясовые не ведут про это место. Так что, такие вот справа, хлопцы и девчаты. Ой-ой-ой. Такой аромат вкусный. И варить, и смажить, и варенье робить. Ну что, я вырашыў, што трэба зняць жа нейкае агляднае відэа таго, ну, нейкіх такіх прамежкавых этапаў того, што мы нарабілі. Атрымалася вось у нас цяпер вось такі пакой. Это у нас стол, это той вялікі стол, я его сабраў, насамрэч, што тыпу зборны, канапак паставіў, вось гэта маё працоўнае месца з 2 моніторамі. Вось я right now, гэта такая рэкурсія ягонага хутара, што вось якраз зараз я займаюся монтажу ягоных хутар і вырашыў, што трэба, напэўна, ну, некае такое відэа зрабіць, потому што там будзе там шмат пра тое, як у развале, у якім мы знаходзімся, і гэта ўсё выглядае не вельмі прыгожа. Я вырашыў паказаць, што, ну, як бы у гэтага ёсць нейкі прамежкавы этап, у якім даволі так ужо утульна. Вось такі вялікі пакой, вось ложак. Мы думаем, што хутчэй за ўсё яно будзе недзе тут падзелена пакой на 2 часткі. Там будзе у нас вялікая, тыпу, наша спальня. А тут это будет, ну, типа, дзіцячая, мой кабинет спачатку, ну, нечто будет такое, да. Там туалет с ванной, тут у нас стоит увесь гардероб, усе рэчы наши ляжаць. Вось, так што вось так выглядае зараз наш асноўны пакой, і мне шчыра падабаецца, яно ўжо больш-менш набывае нейкую хату, вялікая хата адчуваецца памер, таму што цяпер нам трэба хадзіць на кухню, не кухня каля ложка, тыпу што ўставы, мухі і ўсё. Цяпер у нас вось тут кухня, да? Мы это трумо, як гэта называецца? Трумо. Хай будзе трумо. Стаіць таксама тут гэта нам дасталося разам з хатай, да? То бок мы там розныя захоўваем таксама там нейкія крупы, нешта такое. Каладос, стол, маленечкі вось гэты працоўны, на ім вось, калі ласка, плітка, мультиварка, чайник. Ну, чайник мы ставим пакуль что-то. Аля, больш-менш нейкае месца ў Алькі тут, хаця яна на першыя часы спіць на гэтым дыване, і падабаецца. Вось. Галоўна, зразумела, што ў нас гэта сёння будзем шыйкі даваць курыныя. Галоўнае, што вода гарачая, холодная, каналізацыя, усё подрублена, вонь каналюга пайшла у сцяну, вось. Ну, зразумела, тут пакуль што працэс такі паўрэмонтны, паўбудаўнічы, таму вось неяк усё на правадах, але ўжо больш-менш, ну, цывільна. Калі вось так прызвычаецца, ну, да, ўжо комфортна. Нават лічыш, што это, ну, конечно, зразумела, што это часовы варыянт, але ўжо комфортна, ўжо адчуваеш сябе, як бы, ну, што ўжо не дома.
Что хата такая великая, что ты там ляжишь, таки пойду кавы зароблю, встаешь, идешь прошу всю хату, заходишь на кухню, тут нечто вошкаешься, коли нехто там Катя, наприклад, спить, то тут уже можно нечто робить, чайник там кипить и уже, якби, ну, не вошкаешься под вухом. Так, один, что у нас тут святла нема ніякого. Потому что с проводами тут все на подовжальниках стоит. Тому ось у нас тут и вот тут проводы висят, и там все в проводах. Это наша Тесла-машина, как биться з мухами. Ось, ну, криху вона їх рубить, але мухи так само такі, не самі дурні. В першу чергу у мене по планах не кухня. Кухня – це, конечно, все добре, а в першу чергу треба зробити каналізацію і треба зробити отоплення. Кухня вже буде йти там наступне по списі. Тобто, головне не упригожування, а інфраструктура. Ну і все, ось дробляю, так що дякую вам велике, що всі доглядели. Хочу сказати, велике дякую спонсорам з Patreon, з YouTube, з гульнявих основних каналів, з яких це все почалося. І вам велике дякую, тому що це все, велике дякуючи вам і магчима. Все, до зустрічі у наступних відео.